У Півошчах адбылося так. Вёска была вялікая на 400 рэвійскіх мужчынскіх душ і жыла з рыбалоўства. Багатыя сярэднія мужыкі арандавалі ў свайго пана рыбныя тоні на незлічоных старыках Дняпра і возніцтва. Зямлі было не так уж і многа, ды тая напалову урадлівы люсавідны суглінак, а астатняя пясок да цяжкая гліна. Півошчы ляжалі на пясчаных пагорках, абкружаныя з трох бакоў старыкамі і мокрымі плаўнямі. Півошчынцам з гэтай прычыны было лягчэй, чым сялянам Кроераўшчыны, другой вёскі пана Канстанціна. Там 600 астатніх рэвійскіх душ жылі на зямлі, багацей за якую была толькі зямля Загорскага вежы, і спаўна адраблялі ўрокі. Ім даводзілася 3 дні на тыдзень па ўмове працаваць ад цямна да цямна, а з 15 мая па 15 жніўня з 5 гадзін раніцы да заходу сонца, улічваючы 3,5 гадзіны на абед і адпачынак. Працавалі многа, як быццам пан Кроер меў не 1000 душ, а нейкі няшчасных 100. Многа яшчэ таму, што Кроер у свае 45 год хадзіў усё яшчэ ў дзяўкох, а такія звычайна выдаткуюць меней. Але ж вядома, нежанаты пан часам большая бяда, чым той, у каго 5 дзяцей. А ў Кроера быў яшчэ і няшчасны для мужикоў разгульны характар. Жаніцца ён наогул не хацеў і яшчэ больш не хацеў пасля смерці павялічваць багацце Загорскіх, якім пераходзілі ў спадчыну цераз маці Алеся, любенькую стрыечніцу, святую дурыніцу вёскі пана. Таму пан Канстанцін і разбаўляўся так, супыну на яго не было. Таму мужыкі і працавалі на яго лішні дзень, як гэта заведзена было ў больш дробных паноў, што ледзь ліпелі на сваіх лічаных валоках. І гэта ў той час, калі па ўсім прыдняпроўі звычаёвае права прадугледжвала 2 дні паншчыны, 2 дні па 14 гадзін. Патрабаваць большага паны ведалі нявыгадна. Звычаёвае права вялося ледзь не з літоўскіх часоў, калі трэба было дагаджаць, каб памежныя землі не чынілі здрады. І стагоддзе так уелася ў плоть і кроў жыхароў, што мяняць яго было проста небяспечна. Пачнуць працаваць цераз пень-калоду, не будуць сачыць за панскімі земляробчымі прыладамі. Пераламаюць іх гары яны ясным гарам, калі такая ўжо справа. А тады палі зарастуць гірсай і скулля ўжо атрымаеш з іх. Ды ўрокі цяжкаватыя на 2 панскія дні. Гаспадар дома павінен быў за дзень узараць сахою не мяльчэй, як на 2 вяршкі, палову дзесяціны гліністай зямлі, або забаранаваць морг, або пасець 6 маргоў, што ўжо зусім цяжка. А то перавесці на 25 вёрст ад 18 до 20 пудоў. На ворыва і сяўбу ішлі сям'ёй, бо аднаму не ўправіцца. Сям'ёй ішлі і на панскую малацьбу, бо трэба было за дзень паншчыны абмалаціць азіміны 1 капу, а ярыны 2. А капа 60 снапоў, а кожны сноп ля перавясла аршын кругам. Больш мяккі параўнаўчы з цэнтральнымі губернямі характар прыгону у заходнім краі тлумачыўся яшчэ і тым, што ўрад таксама не вельмі дазваляў ламаць звычаёвае права. І не таму, што яно было на руку мужикам, чхаць на гэта хацеў Пецярбург, а таму, што яно было адным з краевугольных камянёў адноснага спакою, адным са сродкаў мець управу на дваранства. А яно ўсё яшчэ не магло забыць даўнішняй шляхецкай вольнасці і вокамі драпежнымі глядзела ў лес. Мера гэтая была, аднак, палавінчатая і нікога не задавальняла. Урад гэта не задавальняла таму, што спакою ўсё адно не было. Край, як парахавая бочка, а прыбытку з яго каціныя слёзы. Дваран гэта не задавальняла па тых жа прычынах, ды яшчэ яны былі пакрыўджаныя недаверам да іх урадавых колаў. А мужикоў гэта не задавальняла таму, што для іх з падзелам Польшчы нічога не змянілася, ды яшчэ прыбавіліся рэкруцкія наборы. Пры старых парадках да раздзелу служба ў войску непасрэдна закранала толькі дваран, а мужик, які па сваёй ахвоце браў зброю і ішоў на вайну, тым самым разам з сям'ёю аўтаматычна пераходзіў шляхту. Тую аднадворчую шляхту, якая засяляла бедныя засценкі і пра якую з'едліва казалі: 2 паны, 1 штаны. Хто раней устаў, той і надзеў. На гэта ішлі рэдка. Асабістая незалежнасць была значна больш галоднай. Усё адно даводзілася трымацца магната, каб не згінуць з голаду.
ішлі большай часткай тыя, хто не паладзіў з панам, каму немагчыма было цярпець. І вось цяпер наборы і шматгадовая салдатчына віселі над кожным і ў кожную хвіліну маглі ўпасці на першую лепшую хату, забраць карміцеля, забраць брата, забраць сына. Прыдняпроўскія мужыкі заўсёды былі дзёрзкімі, з нейкімі аж казацкімі замашкамі. Ролю рошчыны ў гэтай неспакойнай дзяжы гралі шматлікія незалежныя ад паноў колы і групы. Былыя пастухі каралеўскіх чарод, скупа узнагароджаныя зямлёй пры раздзеле. Панцырныя баяры, ці то была памежная варта, перад якой калісьці запабягаў сам кароль. Насельніцтва шматлікіх багатых гарадоў, у якіх асцерагаліся забраць магдэбургскае права, магутныя, усепранікальныя абшчыны баркалабаўскіх і куціінскіх старцоў. Чапаць звычаёвае права, павялічваць двух-трохднённую паншчыну было небяспечна. Маглі і чырвонага пеўня пусціць, ды яшчэ так спрытна, пад толькі што застрахаваныя будынкі, што потым гаспадара па судах зацягаюць. А ці не зрабіў ён гэтага з мэтай нажывы? Па гэтай прычыне нават згон права гаспадара на рабочыя рукі па-за паншчынымі днямі, калі гіне на корані ўраджай, або заліва ці нечаканая летняя палавень пагражаюць вымачыць сенажаці, павінен быў аплачвацца панамі ад 20 до 25 копеек срэбрам на дзень. І вось пан Канстантин Кроер асмеліўся патроху парушаць звычай, непрыкметна наступаючы мужыкам на мазалі. Справа ў тым, што ён год пражыў у Пецярбурзе, ды яшчэ цэлы год ездзіў за мяжой. Карты, рулетка, яшчэ чорт ведае што. Растрос там шмат грошай і цяпер папраўляе сваё становішча. Пачалося гэта гады 3 таму назад. Перш за ўсё ён перастаў залічваць вознікам дарогу, калі яны вярталіся паражняком. Мужыкі пабурчалі трохі, ды сціхлі. Тым больш, што ў гэтым быў нават нейкі выгляд справядлівасці. Потым на цэлую гадзіну скараціўся абед у зімовыя паншчыныя дні. Сцярпелі і гэта, бо пан павінен быў трошкі несправядлівы, калі ўжо справа заходзіць аб яго гаспадарцы. Дзякуй Богу, усяго было. І заліваў Кроер залішне, і паляваў на сялянскай руні, і наконт дзевак быў памаўзлівы. Такі ўжо Банапарт, такі татарын, няўрымлівслівы, што некаторых мужыкоў аж здзіўленне брала, змешанае нават з некаторай долей пачцівасці і гонару за свой мужчынскі род. Але потым пачаліся свавольствы, ужо зусім небяспечныя. Пан Кроер прыбавіў 3-й дзень, а калі некаторыя паспрабавалі бурчэць, іх адлупцавалі на стайні. Тады нехта падпаліў Кроераву адрыну. У адказ на гэта Кроер завёў ваўкарэзу і прывёз са Смілавіч дзесятак татар-вартаўнікоў. Гэта было ўжо зусім нечакана. Дзіўныя людзі былі, адданыя паны і ўсё адно нехрысці. Моляцца па-мужыцку, і малітоўнік свой чытаюць па-мужыцку. Словы ўсе зразумелыя, але ніводнага такога, як у Евангеллі. Кроер зацяўся. Са злоснай гарэзлівасці павялічыў бабскі прынос палатна ў царкву на одну гібу. Быццам святая царква жабрачка, а сам ён кавалачнік нейкі. Суседзі ездзілі урызоньваць яго, але чхаць яму было на іхнюю думку. Што яму маглі зрабіць? Прымаць перастануць? Ды як яму сына не жаніць, а дачку не вывозіць у свет? Можа, нічога і не было б, але нашкодзіў год. Рунь з восені добра пайшла пад снег, добра выйшла ў весну з-пад снегавой коўдры, і на Юр'я вырасла ўжо такая высокая, што не толькі варона магла ў ёй схавацца, а і вадзяны бугай, каб пала яму ў галаву такая дурына, кідаць дзеля палёў свае сетнягі. І тут па ўсім наваколлі выпаў страшэнны град, захапіўшы паласу ад Магілёва і ледзь не да Гомеля. Градабой быў такі, што цэлыя кавалкі лёду падалі на беднае жыта, і яно палягло ўшчэнт, паталочанае з зямной крывёй, здаптанае ў лёд і гразь. Улетку давялося туга, і, можа, людзей нават зусім чакаў бы страшны зімовы голад, каб не добрая гародніна і неблагая ярына. Нядрэнна было ў Загорскіх, у Вежы, у Раўбіча, яшчэ ў 3-4 гаспадароў, дзе зямля не была спустошаная.
Мужикам іншых паноў магло хапіць летняга ўрачаю хіба што да 5-го тыдня Вялікага посту. І вось кроер учыніў півошчынцам агульны згон, бо гарачая пара не чакала. За 3 дні жыта на яго нівах стаяла ў мэндліках, а частку нават звезлі да панскіх гумнаў, пачаўшы складваць сцірты. Людзі ішлі на працу ахвотна, бо сям'я з 5 чалавек сваю работу скончылі. Магла зарабіць за гэтыя дні сама меней 3 рублі. А гэта азначала, як на галодны год, 8,5 пудоў жыта. Можна неяк перабіцца да шчаўя, да грыба бедных, смарчка, да першай рыбы, што пачне барболіцца ў сецях, як толькі спадзе вясенняя палавень. Надвячоркам 3-го, пасля пачатку згону дня, кроер Аконам аб'явіў людзям, што згон не будзе аплачаны, што за яго не будуць плаціць і надалей. Людзі стаялі на вясковай плошчы пад абшчынным дубам і слухалі яго. У кожнага стаяў перад вачыма той месяц з лішнім, які цяпер не было як пражыць. Мужикам бачылася бэркава карчма, дзе трэ было б нішчымна, толькі каб уцячы ад міжвольных хатніх папрокаў, сядзець у гэтыя дні бабам, прагныя вечныя, як лёс, чалеснікі печкі, якая кожную раніцу патрабавала ахвяр. Але ўсе маўчалі. Збянтэжаны гэтай акалічнасцю Аконам, пан загадаў у выпадку чаго пайсці на маленькую уступкі, прапанаваў 5 капеек на дзень. Смеху вартуе 7-ю частку пуда. І тут Янка Губа, самы стары дзед на сяле, выступіў з натоўпу. Мы не жабракі, каб нам намазвалі глотку 7 фунтамі ў дзень. Мы не па дварах просім, мы просім сваё, спрадвеку усталяванае. Вочы яго былі, як у пакручанага спакойнага дзіцяці. Ён пакрыўдзіць нас надумаўся. Што ж, хай падавіцца нашым хлебам, а за сіроцкія слёзы здохнуць яму без пакаяння. А раней таго няхай ведае, не будзе плаціць за згон, як то дзядамі заведзена. Ніхто не пойдзе на згон. Паншчыну адробім, а згон няхай вырабляе удвох з табою, Аконам. Аконам быў чалавек неразумны і ўзгарэўся. Тады хрэна вам замест хлеба! Жарыце зямлю! Хто яшчэ пагражаць будзе? Хто? Халуі безмозглыя! Вы ж бачыце, які цяжкі год? Хіба не пан дае вам пазыкі? Хіба не ён за вашы нядоімкі перад дзяржавай адказваць сваімі грашыма? За гэта мы на яго і працуем. Але нядоймік за намі не вялося, пазык таксама. А калі гэтай вясной і давядзецца пазычаць з яго панскай літасці, то у каго хочаш будзем пазычаць, толькі не ў яго, аспіда нясытага. Карчмару абразы ў заставу аддадзім, бо ён толькі што нехрысць, а ўсё лепшы за яго, пашчу ненажэрную. Пад зброяй пойдзеце, кінуў пагрозу Аконам. І тут выступіў з радоў зусім яшчэ малады, год 28, півошчынскі мужык па прозвішчы Корчак, працавіты бацька 2 дзяцей. Толькі што вярнуўся са сціртаў. Больш за ўсіх стараўся чалавек, бо сям'я ў бацькі была падзеленая, і здабытчыкам, акрамя яго, не было. І таму быў з віламі, убіў іх у зямлю і спакойна апёрся на дзяржальна. Не пагражай Аконам, Бог за пагрозы нявіннаму не даруе. Стаяў перад Аконам бялявы, як лён, глядзеў чорнымі дрымучымі вачыма. А на згон не пойдзем. Калі пад зброй павядуць, дык такую працу атрымае пан Кастусь. Хай жаўнеры штыкамі снапы носяць. Зачыншчыкі, сказаў Аконам, ясна. І дастаў з кішэні кніжку і аловак. Не дамо пісаць, не дамо, захваляваўся натоўп. Чорт яго ведае, што ён там напіша, а потым пячаць ляпнуць і прападай душа. Абурныя людзі купчыліся вакол старога Губы. Гневацца яны не вельмі і ўмелі, а страх і крыўда былі такія, што хоць ты плач ад іх. Першы не стрываў Васіль Гарлач, чалавек у беднай, але чыстай старана залапленай світцы. Ды што ж гэтае такое? За што? За нашу крыўду, ды яшчэ і пісаць? Нядобра робіш, Аконам, сказаў Корчак. Глядзі, каб не рыгнулася. Дык вось як, пыхнуў Аконам. Дык вось як, пыхнуў Аконам.
Добра, яшчэ і пагрозы. Глядзіце, мужыкі, усё гэта вам прыпомняць. І ад згону адмову, і ад бразу пану, і тое, што іконы святыя закласці і іудзеям сабраліся, кубло гадючае, а табе губа, як завадатуру, не мінуць і Сібіры. Губа здзікліва глядзеў на яго. Чаго мне баяцца? Мне ўсяго жыцця з вераб'інай нагавіцы. Ну і Сібір, няхай, ці не ўсё адно, адкуль да прабацькі Абрама на піва выпраўляцца. Ён яшчэ і блюзнерыць, ёмашнік стары. Патрэбен ты Абраму, парахня смярдючая, сказаў Аконам. Са старым губой ніхто так не размаўляў. Абрам Абрамам, а павага патрэбна старому нават тады, калі ён скончыў зямныя справы. І таму пакрыджаны губа аскароміўся. Аконам убачыў ледзь не пад самым сваім носам парэпаную цёмную дулю, нейкую вельмі доўгую і таму асабліва здзіклівую. І тады ён размахнуўся і сцёбнуў старога па пыльнай світцы, гарбатай на спіне. І тут былося тое, чаго ніхто не чакаў. Ад заўсёды рахманага, паважна маўклівага Корчака. Пэўна, і ён сам не чакаў, бо твар ягоны заставаўся разважлівы і амаль спакойны, а рукі ў гэты час тарганулі зямлі габлі і шпурнулі іх у Аконама. Вілы прасвісталі ў паветры і дрыжучы упіліся ў зямлю між расстаўленых Аконамавых ног. Аконам збялеў, а на яго ўжо насоўваўся натоўп. Гані адсюль! Паражняк адмяніў поскудзь! 3-й дзень! Плаці за згон! Рунь канямі топча! Конаўка дурная! Крык ап'яніў людзей, асабліва калі яны ўбачылі, што Аконам ускінуўся ў сядло і прыпусціў уздоўж вясковай вуліцы. Дзеці вераб'інай чародкай прыпусцілі за коннікам. «Уссы пан! Уссы пан!» Аконам насцёбаў каня ў напрамку да Кройраўшчыны, такі сагнуты, быццам адчуваў спіной немінучую смерць. За весніцамі Аконам кінуўся ў бок і паскакаў проста пожняй, без дарогі. А ўзбуджанне ўсё нарастала ў душах. І над натоўпам стаяў смех, ханарлівы выгукі, свіст. Нясытае было лета, галодная будзе вясна, чорт з ёю, абы на хвіліну прыйшлі ў душу патоля і гонар. Як гэта ты наважыўся, Корчак? А каб пацэліў? Каб захацеў, дык пацэліў бы. Збянтэжаны і трошкі горда пасмеўся Корчак. Што я, турак, каб у жывога хрысціяніна цаляць? Дак які ён хрысціянін? Падла ён я, як жа? Згон дарма рабілі, а цяпер голад. І гэта зноў звярнула думкі на крыўду. Слёзачкі! Захаласіла нейкая баба. Што ж ім спатрэбілася зяпам ненаедным? У старца кія дабралі, у дзяцей галодны кавалак з рота вырвалі. Загаласілі і другія бабы. І з нарастаннем іхняга галошання нейкі цьмяны, лютаваты агеньчык згарэўся ў вачах мужыкоў. Нарастала нясцерпна балесная, ледзь не да слёз крыўда. Яна патрабавала неадкладнага выхаду, і таму натоўп радасна выбухнуў, калі нехта кінуў. «Спаліць Кройравай сцірты! Хай ведае!» Натоўп зароў. Спадабалася ўсім. «Не нам, дык і не яму! Палі!» Самаробнымі паходнямі рушылі знішчаць сцірты. Моладзь аддзялілася і пайшла паліць мэндлікі. Дзень пачаў захлынацца ў дыме. І дзіўна, ніхто не ўзяў ані снапа. Відаць таму, што гэта быў не рабунак, а помста. «Хай ведае! Носам наторкаць!» Спаліўшы збожжа, людзі вярнуліся ў вёску і сталі чакаць, што з гэтага будзе. Чакаць давялося нядоўга. Сонца яшчэ стаяла даволі высока, калі хлопец на верхавіне абчыннага дуба заўважыў на дарозе з Кройраўшчыны пыл. Хацелі былі кінуцца ў прочкі, але Корчак пераканаў, што не варта. Адзін чалавек, што ён такое без іншых? А калі тыя, што ішлі, наблізіліся, усім стала нават сорамна за свае думкі аб уцёках. Ішлі 10 чалавек, а з імі ехаў коннік. А калі гэтыя 10 чалавек наблізіліся,
Людзі пазналі ў іх татар-вартанюкоў, а ў конніку паручніка Мусатава. Аконам выпадкова застаў яго ў Кройраўшчыне і смяротна перапалоханы маліў яго, каб ён скакаў у суходол па дапамогу. Але ў паручніка былі іншыя планы. Бунт быў занадта шчаслівы выпадак, каб выпусціць ініцыятыву з рук, а даць яе другому, застацца без рэпутацыі мужнага і дзейнага чалавека. Зеленаватыя вочы Мусатава загарэліся прачуваннем падзей. Небяспека, глупства. Што робіцца без небяспекі? Яна надавала нават вострае адценне таму, што ён збіраўся рабіць, і таму ён прыкрыкнуў на Аконама. А ну, змоўч! Наробяць тут бязглуздзіцы, а ты выпраўляй. Колькі вартаўнікоў у маёнтку? Колькі вартаўнікоў у маёнтку? 10. Давай іх сюды. А сам скачы ў суходол. Скажаш, пан Мусатаў сам рушыў у півошчы. Хай не марудзіць. Аконам глядзеў на яго з дрэнна прыхаванай пашанай і некаторым жахам. І гэта было добра, будзе сведка. У душы паручніка ўсё лікавала ад захаплення ўласнай хітрасцю. Хай у суходоле спяшаюцца. Гэта патрэбна, каб яго не абвінавацвалі ў злішняй самаўпэўненасці. Але яны не паспеюць, яны проста не здолеюць паспець. Малады і распарадны паручнік, які выпадкова аказаўся на месцы, зробіць усё без іх. Не трэба было толькі паказваць радасці. І таму ён спакойна аглядаў зброю татар. «Як жа вы?» – з жахам спытаў Аконам. «Служба!» – адказаў Мусатаў з лёгкім засмучаным уздыхам, не занадта цяжкім, каб Аконам не падумаў, што ён баіцца, але і не занадта лёгкім, каб Аконам не падумаў, што ён ідзе на гэта з лёгкім сэрцам і што гэта наогул бяспечная справа. «Паручнік», – сказаў Аконам, – «вы так рызыкуеце». «Служба!» – зноў адказаў Мусатаў, разумеючы, што адным гэтым кароткім словам ён узяў Аконама разам з патрахамі. «Благослови вас Бог!» з расчуленым захапленнем сказаў Аконам. «Зберажы вас лёс для бацькаўшчыны». Кіньце, спяшайцеся лепей. Усё ж іх 400 адных мужикоў. Ён сказаў гэта з горда самахвярным, трохі засмучаным выразам на абліччы. «А вы не баецёся?» «Баюся, але іду. Шкада хрысціянскай крыві. Свае жываны, свае пятры. Суцяшнае толькі, што нас усяго 10, што мы рызыкуем больш». Ён не думаў, наколькі гэта маральна і па-хрысціянску. Рызыкаваць сабой і бытаўшчыкамі, наколькі наогул малая кроў больш маральная за вялікую. Ён не думаў і аб тым, што татар-вартаўнікоў, якія стануць страляць у Іванаў і Пятроў, нельга прылічваць да хрысціянін. І таму яго нельга прылічваць да хрысціянін. І таму яго мужны ўчынак, строга кажучы, зусім нельга лічыць хрысціянскім, а ягоныя годныя словы прымаюць адценне вар'яцкага парадоксу. Ён ведаў, што ні Аконам, ні тыя наверсе не падумаюць, не захочуць падумаць так, і ён застанецца хрысціянінам, які не захацеў занадта вялікай хрысціянскай крыві і пашкадаваў у меру службовых магчымасцяў братоў па веры, сваіх жа Іванаў і Пятроў. Таму ён стрымана перахрысціўся і сказаў падначаленым: «Рушай, браткі!» І вось цяпер атрад уступаў у півошчы. І па меры таго, як ён павольна пасоўся наперад, вырастаў па мерах брудна-белы, маўклівы натоўп пад дубам. Калі да яго засталося якіх крокаў 40, Мусатаў спыніў сваіх людзей, а сам ад'ехаў ад іх да натоўпу на даўжыню корпуса коня, не больш. Ён ведаў, што набліжацца больш нельга, сцягнуць з коня, і тады падначалены не паспеюць памагчы. Збаяцца страляць і, магчыма, пабягуць, бо іх усяго толькі 10 супраць. 400. Не ўлічваюць баб, не менш як супраць 600, а тады замест годнага ўчынку атрымаецца канфуз. Гэта, ці ведаеце, той паручнік, які з непрыдатнымі сродкамі адправіўся ўтаймоўваць бунт. Па рвенню выскачка
чаго вы хочаце? Маглі нават проста натаўчы карак. Гэта страшней за смерць. Нельга было быць смешным. Ён абмацваў сваімі зеленаватымі, як у рысе вачыма, маўклівы натоўп, а яго рукі, учэпістыя і прыхавана нервовыя, са сплюшчанымі на канцах, як долата пальцамі, ляжалі на сядзельнай луцэ. Пакрысе ён разумеў, небяспека ёсць, але вельмі маленькая. І гэта ўзбадзёрвала яго. «Што тут здарылася?» – спытаў ён. У адказ маўчання. «Чые мэндлікі гарэлі?» Зноў маўчанне. Божа, толькі б не маўчалі ўвесь час. «Маўчыцё, сукіны сыны! Віламі кідаецеся! Ведаеце, чым гэта можа скончыцца?» Некаторыя пусцілі галовы. Божа, толькі б не рухнулі на калені. Толькі б не... «Што ж вы, браткі? Як гэта вы асмеяліся? Разыдзіцеся, не ўводзьце ў грэх хрысціяніна! Разыдзіцеся смірна па хатах!» У яго памягчэлым голасе была паблажлівасць. Так кот на хвіліну адпускае ахвяру, каб было што даганяць. Ён гуляў настроен натоўпу, але натоўп не мог ведаць яго думак. Натоўп бачыў толькі, што паручнік адпусціў цуглі, напэўна, таму, што баіцца. І менавіта так, як вадкасць у злучаных сасудах стаіць на адным узроўні, але пачынае вагацца, ледзь толькі павялічваецца ціск на яе паверхню ў адным з сасудаў, менавіта так, як павышаецца і не можа не павышацца паверхня вадкасці ў адным з сасудаў, калі яна падае ў другім, узрасла смеласць натоўпу, калі паручнік спалохаўся. Ціскам, якім ён зрабіў з натоўпам усё, што хацеў, была яго воля, і ён нядрэнна ведаў псіхалогію гурмы. У той час, як гурма яго не ведала і не магла бачыць прыхаваных спружын, якія рухалі яго паводзінамі. «Вы што, спалілі панскае жыта? Дрэнна! А тое, што ён з намі зрабіў добра?» Выбухнуў у натоўпе нечы голас. Звычай ломіць, за згон не заплаціў. Можна было трохі падвысіць голас, але не занадта, каб не памяталіся раней часу. «Будзеце адказваць! Вось што!» – сказаў, выступаючы з радоў гарлач. «Ідзі адсюль, пан афіцэр! Мы нарабілі наш адказ! Ідзі! Праўда, людзі?» Досыць было гуляць, досыць, таму што натоўп ашчацініўся. «Тады аддасцё ваша збожжа!» – сказаў Мусатаў. «Зараз жа аддасцё, і на згон пойдзеце заўтра, хамскія морды!» І звярнуўся да атрада. «Слухай мяне! Пойдзеце да іхніх сціртаў і памяркуеце, колькі ім трэба аддаць, каб за нож не схавалі, да апошняга снапа!» Удар быў разлічаны, натоўп зароў. Пагроза была бязглуздая і менавіта таму выклікала гнеў, пры якім не разважаюць. «Хай паспрабуюць узяць! Паглядзім, як возьмуць!» Урэшце з афіцэрам было толькі 10 чалавек, і натоўп паўколам рушыў на іх. Мусатаў зразумеў, што ён перагнуў. Ён не хацеў бойкі, ён не хацеў толькі абурэння, пры якім можна страляць паўзверх галоў. Распарадны малады паручнік залпамі паўзверх галоў прымусіў скарыцца мяцежны зброд. Але разважаць было позна. У руках сялян з'явіліся камяні. Трэба было дзейнічаць рашуча, іначай канфуз. «А ну, паспрабуйце, возьміце! Бі іх у маю душу!» Натоўп насоўваўся грозным паўколам і страшна роў. І тады Мусатаў амаль праспяваў: «Штуцары на руку!» Натоўп захваляваўся і пашоў трошкі павольней. «Браткі!» – крыкнуў гарлач. «Не будуць страляць! Загаду такога няма! На нас крыжы! Па крыжах не будуць!» «Плі!» Залп секануў паветра, усе спыніліся, неўзразумелыя. Парахавы дым яшчэ не паспеў развеяцца, як у натоўпе нема залямантавала баба. «А!» І гэты пранзлівы крык вырашыў справы. Натоўп амаль 600 чалавек кінуўся ўцякаць, топчучы тых, што ўпалі. Корчака нешта пякло. Не разумеючы, што гэта, не заўважаючы, што з-пад правай ключыцы затачылася кроў, ён заткаваў.
з жахам і гневам гледзячы ў пашыраныя, бязглуздыя вочы тых, хто бег. «Браткі, куды ж вы? Браткі, апамятайцеся!» Ён бачыў, як трымаючыся за галаву бег гарлач, як часта, зяхаючы, заціскаў чырвоную пляму на рукаве стары губа, але ўсё яшчэ безладна махаў непатрэбнымі віламі. «Браткі!» Другога залпу не спатрэбілася. Мужыкі сыпанулі гародамі ў россып. Усё было скончана. І тады Корчак таксама пабег. Ён не ведаў, куды ён бяжыць. Ён ведаў толькі, што ў сетнягах над старыком не знойдуць. І таму бег зусім у іншы бок, не той, куды беглі астатнія. Ён не баяўся. Гнеў, якога ён дагэтуль не ведаў у сабе, быў мацнейшы за жах. Але ён усё ж уцякаў. Бадай што гэта быў адзін з усіх, хто не страціў пасля ўсяго, што адбылося, здатнасці разважаць. Ён бег капуснымі градкамі, потым з маху кінуўся ў ваду старыка і, перасекшы яго, выбраўся ў лазу, а потым у лугі. Ён доўга бег і там, усхліпваючы ад злосці і паўтараючы: «Баязліўцы, сволачы!» Потым пайшоў павольна, толькі тут адчуўшы, што паранены. Разам з крывёй з цела, здаецца, выцякала і смеласць. Яму стала страшна, рана пачала гарэць. Затачыўшыся ў высокі чарот, як заскаваны звер, ён чэрпаў далонню карычневую ваду і паліваў рану, але яна балела ўсё мацней. «Прападаць буду», – падумаў ён. Вадзяная курачка з'явілася блізка ля яго і цікаўна глядзела на істоту, якая курчылася ў твані, глядзела зусім без асцярогі. Ён кінуў яе жменю твані. І тут яго хапіла злосць. Ніхто не баяўся мужикоў, нават вадзяныя куры. Натоўп дарослых людзей пабег ад 10 чалавек. Ніхто, нават вадзяныя куры. Нават вадзяныя куры. Ён ледзь не заплакаў ад крыўды, але злосць зрабіла яго мацнейшым. Ён устаў і павалокся чаротамі да далёкага Дняпра. А поп Васіль казаў, што ніводзін хрысціянін не будзе страляць у знак святога крыжа, а гэтыя стралялі. Злосць нарастала, і гэта давала яму змогу рухацца. Ён ішоў і ішоў на дрыготкіх нагах, толькі б выжыць. Ён ім тады пакажа. Але як выжыць? І тады ён успомніў, што ў азярышчы жыве сваяк Цыпрук Лапата. Пэўна, ён і не ведае аб падзеях у Півошчах. Можа, і ўратуе. Значыць, трэба праставаць на Дняпро, пастарацца пераплысці яго і схавацца ў азярышчы. У галаве ягонай усё часцей цямнела. Ён ішоў чаратамі, лугам і зноў чаратамі, падаючы ў карычневую гразь. Першыя зоры мякка засвяціліся над зямлёй, калі ён выпаўз з апошняга старарэчышча. Стаў на ногі і цьмянымі вачыма убачыў наперадзе стужу вялікай ракі. І тут ён рухнуў на зямлю і амаль у непрытомнасці заскроб пальцамі па траве. Ён не разумеў, што ён робіць, але ён поўз, нейкімі інстынктамі, не губляючы напрамку. Цыпрук Лапата, які затрымаўся на рацэ і плыў дадому, выпадкова заўважыў аблепленага граззю чалавека, які плазаваў да вады. Чалавек поўз, а потым абмяк, стаў нерухомы. І паспяшаўся да яго Лапата, ледзь пазнаў сваяка. Лапата ўжо ведаў пра падзеі ў Півошчах і таму не здзівіўся. Але ён разумее і тое, чаго не разумеў паранены Корчак. Уцекачоў будуць шукаць у сваякоў і знаёмых. І таму, перавёзшы ўначы сваяка цераз Дняпро і зрабіўшы яму ў хаце сякую такую перавязку, ён з дапамогаю сына ускінуў яго на воз і выехаў з двара. Вырашыў за ноч перавесці яго на млын жончынага дзядзькі, Грыня Паківача. Млын стаяў у лесе за 8 вёрст ад Загоршчыны. Грынь ведаў травы і мог памагчы. Акрамя гэтага была і яшчэ адна выгода. На Паківачоў млын людзі стараліся не ездзіць, бо ў гаспадара была незаздросная слава чараўніка і ведзьмара.
Вёска спала, калі лапата ехаў вуліцай. Толькі ў акенцы кагутоў свяціўся агеньчык. Сям'я дапозна працавала і цяпер, відаць, вячэрала. Лапата дзякаваў Богу, што вёска спіць, але ён нібы быў такі спакойны, каб ведаў, пра што гаварылі кагуты за вячэрай. А рашылі яны праз некалькі дзён ехаць на Пакавячоў млын з першым збожжам, бо ў сваім азярышчынскім млыне было завозна. Раніцай назаўтра госці раз'язджаліся. Праводзячы іх стрэламі з гармат, зноў бурчаў на фельдбаўха кірдун. І зноў Алесю даводзілася стаяць на тэрасе, аддаваць развітальныя паклоны. Вось спыніўся перад ім басак Яроцкі, спакойна глядзіць у вочы пастрыжнога сына наіўна сінімі вачыма. «Бывай, сынок, будзе сумна, заязджай лісіц пастраляць». І дадае шэптам: «А калі будзе цяжка, ды яшчэ, крый Божа, знойдзецца вораг, помні, ёсць дзядзька Яроцкі, які ўмее трымаць пісталет. Дзякуй вам». Пан Мнішак збіраецца ў дарогу, глядзіць на Алеся разумнымі вачыма. Гэты не запрашае, гэтаму, уласна кажучы, няма куды і запрасіць. «До відзення, моды пан». «До відзення», чырванеючы з жахлівым акцэнтам, кажа Алесь. Ён ніколі не наважыўся б на такое уніжэнне, каб нежаданне зрабіць старому прыемнае. Віцэ-губернатар падыходзіць да яго, зусім не такі румяны і свежы, як учора, хаця стараецца трымаць гонар. «Бывайце, князь, старайцеся быць вартым сынам Расіі. Многа вам дадзена, многа з вас і чакаецца. Трымайся проста, будь ласкавы, будь велічны, стары ваяка. Але гэта ты гаварыў у далоні незразумелыя і страшныя словы, і я цяпер невыразна адчуваю, якія прорвы, якія безнадзейна мёртвыя пустэчы за кожным спакойным дарослым тварам, які адчай за кожнай паспяховай кар'ерай. І я не забуду гэтага. Быць годным. Каго? Немцаў? Камчадалаў? Ці, можа, тых, каго няма, хто выйшаў на плошчу і памёр? Але я не пакажу табе гэтага. У мяне таксама няма нічога, акрамя магіл. Так мяне вучылі. Едуць хаданскія. Паблажлівая усмешка старога графа занадта ласкавая, каб ёй можна было шчыра верыць. А Ілля нічога сабе зварок. Так і не сышліся бліжэй. Хлопчык праводзіць вачыма кожную сям'ю, быццам яна знікае навекі і не ведае, што ўсё гэта ніці таго кіліма, які яму давядзецца ткаць усё жыццё, доўгім ці кароткім яно будзе. Некаторая ніта будзе ісці амаль суцэльным фонам, шэра-зялёным, як дажджлівы панядзелак. Некаторая сустрэнецца палоскай вузкай на дзень працы. Некаторая прамільгне чырвонай адзінай нітачкай, але праз усё жыццё. А вунь той зусім не будзе, бо гаспадыня упэўніцца, што ніта не пасуе агульнаму каларыту тканіны і здыме яе з варацідла. Хто гаспадыня? А хто яе ведае? Хто наогул ведае што-небудзь? Але ніта знікне, а другая вырвецца пад самы канец лёгкай смужкай ля абрэзу, якую можна засцябаць, калі будзе не па густу жыццю. Людзі прыйшлі, людзі і знікаюць, і яму здаецца, што знікаюць назаўсёды. І Майка з Мсціславам сёння таксама знікнуць. А вось накіроўваюцца да сходаў лічба 20, браты Таркайлы. «Бывай, князь», басам кажа Іван. «Глядзі, Тодар, які хлопец расце, сапраўдны прыдняпроўскі лыцар. Як вырасце, лепей з ім не звязвайцеся, розныя там англічане ды туркі. Дасць, лужына застанецца. Го-го-гогык». Тодар кіславата усміхаецца, а Іван басіць далей. «Наш, наш, прыязджай, брат, да мяне, ажаню. Мы такога героя нейкім сушаным рыбам і панюхаць не дамо.
Ах, выбірайцеся ж вы хутчэй з вашым лыцарствам, бо Майка і Мсціслаў таксама паедуць. Бацька вядзе да карэты старую Клейну, а за ёй ідуць Ядзечка і Янка. «Бывай, бэйбас», кажа старая, «ты углядзі ў мяне, ранавата пачынаеш банвіваніць ды ферлакурыць». Яна жартуе, але хлопец бачыць ля яе прыпола вочы гожай і сумнай лялькі. Ядвінька такая сумная, што жаль працінае яго лёгкаважнае сэрца. «Дзякуй вам, мілы Алесік, усё было добра», сумна, зусім без дакору кажа Ядзечка. «Вы толькі не забывайце нас, мяне і маму, і Янку. Мы будзем сумаваць». «Хто? Я?» – пытае старая Клейна. «Я цябе на апошні сем не выбірала, каб ты там за мяне гаварыла, малая падлізніца. Бывайце, Ядзечка». Ах, гэта ж канец, канец. Вось ужо і раўбічы выходзяць з дзвярэй. Раўбічы, а за імі паедзе Мсціслаў. Жоўчна прыгожы твар раўбіча, сур'ёзны. Халодныя, з пашыранымі зрэнкамі страшныя і ўсё ж нечым прыцягальныя вочы зноў ловяць позірк хлопца, выпрабоўваюць, збіраюцца павольна на самае дно душы. «Бывай, свет ясны», з нечаканай цеплынёй кажа ён, бо Алесь зноў не адводзіць вачэй. «Будь чалавекам, любі Дняпро». Бывайце, любая Майка, бывайце, любы Алесь. Ці задаволены вы? Самы цудоўны баль, які калі-небудзь бачыў, адказвае за яе важны, як прыдворны Франц. А яна не адказала, толькі кіўнула галавой. «Майка, праз некалькі дзён я запрашу кагутоў. Мне б вельмі хацелася. Мы паедзем глядзець руіны старога замка. Я запрашаю Мсціслава і вас». Майка паводзіць галавою без асаблівага энтузіязму. І гэта такое нечаканае гора, што нават сэрца падае кудысьці. «Міхаліна», сурова кажа раўбіч, «падзякуй гаспадару і пацалуйцеся, як добрыя дзеці». «Дзякуй вам, Алесь», кажа яна. «Бывайце». Яна набліжае да яго тварык, дакранаецца нерухомымі вуснамі да яго шчакі і падае яму руку. І ў гэты момант ён адчувае ў далоні нешта. Ён няспрытна сціскае далонь і глядзіць на Майку. Пайшлі. Усё. Алесь ідзе ў дом, спакойна, бо на вачах усіх перасякае залу, а потым шалёна бяжыць па сходах на хоры, а адтуль вінтавымі сходамі на антрысолі другога паверху, а потым прыстаўной лесвіцай на адкрытую вешку. Ён яшчэ раз хоча ўбачыць павозку, якая вязе яе. Брычка аддалялася, рабізна сонечных плям скакала па ёй, па конях, па людзях, якіх нельга ўжо было адрозніць адзін ад аднаго. Усё знікла, і на дарозе больш нічога не было. Тады ён успомніў пра рэч, якую трымаў у руцэ і разняў кулак. На далоні ляжаў дзіцячы жалезны медальён, зроблены амаль у той жа манеры, што і бранзалет старога раўбіча. Маленькі, нагрэты медальён са стылізаванай шыпшынай і коннікам. Ён раскрыў яго і ўбачыў пасмачку попельных з залацінай валасоў і згорнутую паперку. На паперцы было некалькі слоў з лацінскіх і французскіх літар. Некалькі нязграбных, відаць, з вялікімі разважаннямі напісаных слоў. І гэта не здзівіла яго, бо гэта не рабіў ніхто, бо словы былі спробай напісаць па-мужыцку. І ён з удзячнасцю і некай раптоўнай надзеяй разабраў. Каб не забываў, прыязджай. Ён расплюшчыў вочы, і з цёмнага мора трызнення пачалі выплываць цьмяныя, але ўстойлівыя вобразы. Перш за ўсё
пасмы траў, што растуць уніз сухімі кветкамі, а карані іх на дрэве. Ах, як баліць цела! Яно зусім чужое, рукі і ногі свае і не свае, цяжкія, як свінец, і бязважкія, блізкія вось тут і вельмі далёкія. Трошкі бліжэй ад сонца і трошкі далей ад месяца. Што гэта за травы? Ага, гэта яны не растуць, гэта яны проста вісяць уніз сухімі кветкамі, прывязаныя да лад. Гэта, напэўна, нейкі імшаннік, але які? Вось цені нейкіх галоў на сцяне бярвенняў, адна мужчынская, другая, відаць, нейкай жанчыны. Сілы няма, каб павярнуць сваю галаву і глянуць на гэтыя галовы, ад якіх кладуцца цені. І чаму тут гарыць святло, калі за сцяною дзень? Вядома, дзень, бо ён чуе спеў дзённых птушак. Каб была ноч, крычаў бы вадзяны бугай. А дзе гэта ён крычаў надоечы? На якіх такіх паплавах? Што там страшнае было? Успомніў. Яны стралялі, зяхаў стары губа, а потым была там вадзяная курачка і бясконцы нясцерпны шлях. Раптам з яго горла вырваўся такі страшны крык, што ён спалохаўся за тых, чые цені адпачывалі на сцяне. Але ён палохаўся дарэмна, бо страшэнна гэта было толькі яму. Толькі здрыгануліся пальцы ног, ды з вуснаў вылеўціў бязгучы віск, тыя не заўважылі і не пачулі. Зразумеўшы гэта, ён у адчаі паспрабаваў сказаць слова. Самае лёгкае слова, бо перад вачыма былі шпара ў сцяне і тое, што паміж бярвенняў. Мох, ох! Стогне! Пачуўся жаночы голас. Нехта цёмны і вялікі схіліўся над ім, і адразу ён адчуў у вуснах шурпаты край глінянай конаўкі. «Глыні шалянцу, мужик!» – сурова сказала жанчына. «Гэта табе на карысць. А слабы ж ты які!» Яснела ў вачах. Так, гэта быў імшаннік для пчаліных калод. Цяпер пусты, а ў ім гарэў каганец. Хаця за сцяной быў дзень і плюхала недзе вада так мерна, як на млыне. Вось ужо ногі і рукі сталі недалёкія, а бадай зусім блізкія, і з'явілася змога нават павярнуць галаву. Прычыненыя дзверы, дзённы прамень коса падае з іх, і ў промені шыза і вясёлкава клубіцца дым, пераліваецца, наплывае адным завітком на другі. І так усё вышэй, вышэй. Поп Васіль аднойчы казаў, як камусьці з прабацькоў саснілася лесвіца на неба, і па ёй хадзілі тыя дзіўныя анёлы. Яны пляскалі крыламі і лікавалі, як куры, калі на двор упадзе пасля непагадзі цёплы прамень, і вакол іх курыўся ладан, як у царкве. Дым цягнецца ад кучкі смалякоў, на якія стаіць гаршок, ды яшчэ ад люлькі ў мужчыны, што сядзіць ля дзвярэй. Што за мужчына? Увесь у белым. Значыць, мужик. Твар сухі і амаль безбароды, вусы рэдкія, а вочы пранізлівыя, жоўта-бурштынавыя, бо у коршака, споймагана ў село. Калі падыйдуць людзі, ён глядзіць на іх непрымірыма, спаймана, з той вышэйшай пакорай лёсу, якая бывае ў звяроў і драпежных птушак, якія разумеюць, што ўжо нічога не зробіш. Ля гаршка сядзіць на калодзе жанчына, тая, што давала піць. Дзіўная жанчына, уся ў чорным, як мнішка. На галаве доўгі чорны шаль, што адкрывае толькі трохкутнік аблічча. Аблічча мужыцкае і немужыцкае, цёмна-бронзавае і сухое, закасцянелае ў нейкай уладнасці. Сустрэўшы такую, спалохаешся, але той коршак трымае сабе вольна, відаць, аднаго поля ягады. «Пі, мужик», – кажа жанчына. Схіляецца над ім твар, вочы страшэнныя, глыбокія і дзіва зусім не старыя.
На каго ж яна падобная? Ага, на палонную грэкіню, якая жыла ў Хаданскіх, цьмяная, як з-пад рукі Багамаза, цьмяная, як у Загоршчынскай царкве. На гэты раз пітво, як палын і блёкат. Шэхнуць паднябенні і язык, цямнее ў вачах. Пі, мужик, бунтаваць дык саладзей было дураломам. Якая палёгка, цяпер можна ўжо і гаварыць. Ён пытае слабым, бо рот, як пасля моцнай аскомы, голасам. Дзе я? Чаму? Лапата даставіў. Я Грынь-паківач. А гэта Марта, маці Божая. І шчасце, што ты ў нас, бо здох бы, як сабака, без прычасці. Хто ж гэтай бруднай вадой раны палівае? Доўбня неразумная. Гарэлі. Маглі б і зусім згарэць. Пакуль давезлі, быў у цябе ўжо Антонаў агонь. Скура вакол раны стала плямамі. Вось яно як, пані Корчак. Панамі быць захацелі, вось вам скуру і вырабілі. Плямамі? Пад сэрцам робіцца холада. Значыць, канец? Млынар пускае дым. Паглядзім, кажа ён. Першыя 2 дні смярдзела твая рана. Паглядзім, як цяпер. Не лай яго, сухім голасам кажа Марта. Як жа не лаяць, кажа Паківач, калі у яго ў кішках мазгі. Забыў, што такое пан і што мужик. Злосць зноў падкочвае пад сэрца Корчаку, і ён кажа: мы, як ваўкі і як сабакі, адных шчанюкоў нам з імі ніколі не пладзіць. Разумны, кажа Млынар. Ды толькі яшчэ ніколі воўк не вартаваў пакояў, а сабака не выў у начным лесе. Дык, значыць, і не лезьце ў хаўрус адзін да аднаго, не пніцеся. Яны, бач, справядлівасці захацелі. Крыўда. Ну, а каб вы панамі сталі, не крыўда было б. Камусьці ўсё адно была б крыўда, можа, яшчэ і горшая. Няма горш, як з хама пана, а з дзярма пірага. Гэтыя буркатлівыя словы злуюць Корчака, але ён маўчыць. Можа, і горш, кажа Паківач, бо ўсё адно, хто зверху будзе класці ногі на чужую задніцу. Дык у гэтых паноў ногі больш кволыя, чым твае ступакі. Іхнія ногі да дыгаў і скокаў звыклі. Яны такога выспятка даць не могуць, як ты ў карчме. Іхнюю делікатнасць зведаў. У крыжы стралялі не хрысці. Навучылі, усміхаецца Паківач. І правільна зрабілі, што навучылі. Вы ж палахліўцы, вёскай ад 10 уцякалі. Не з вашымі зубамі арэхі есці. Хоць бы тое падумаў, ці нападае у Янаву ноч воўк. Не, ён чакае той ночы, якую яму Бог вызначыў. Ён піліпаўкі чакае, і тады ў сенцы ўлазіць, каб сабаку дастаць. Таму што Бог яму тую ноч даў для ўлады, а да таго ён маўчыць, ён да сялібы не пойдзе, як вы. Палезлі і наклалі ўсім сялом у порткі. Таму што як быццам і разам, а на справе быдлячая чарада. Нішто вас не вяжа, кожнаму свая шкура даражэй. Калі не зменіцеся, так вам да веку быдлам і быць. Забасцё часам аднаго, дык адразу будзе над вамі новая пуга. Маўчы, Грынь, сказала Марта. Ты што, забыў, што ён паранены, што яго злаваць нельга? А і ты маўчы, сказаў Грынь. Давай во лепей перавязвай. Марта разгортвала белыя анучы на грудях Корчака. Паранены адчуў, як збалелае цела дробнай дрыготкай адказвае на штуршкі болю. Марта аддзірала палатно ад раны. «Ц-ц-ц-ц-ц-ц», падсмоўкаў Паківач. «Дрэнна?» – спытаў Корчак, не расплюшчваючы вачэй. «Лепей», – сказаў Млынар, – «але яшчэ не зусім добра». Яго грубыя рукі дасталі аднекуль жменю з шараватай
з прозеленню вязкай масы і пачалі раскладаць па ране. Корчак адчуў прыемны халадок. «Падзякуй свайму Богу, 3 тыдні не пяклі. Лета, праснакамі абыходзімся», – сказала Марта. «Гэта плесня, што ў дзежцы на рошчыне вырастае, калі не пякуць хлеба». «Ведаю», – сказаў Корчак. «Здымеш, а ніжэй добрае». «Ну вось», – сказала Марта, – «калі ёсць Божья воля, ачуняеш». Пах рошчыны вярнуў Корчака да ўспамінаў аб хаце, аб жонцы і дзецях. Пасля ён успомніў хату і нябожчыцу матку. Матка збіралася саджаць у печку хлеб. «Хадзі сюды, сыночак», – казала яна. Ён ведаў і падыходзіў. Рукі маці былі голыя, вышэй локцяў. «Нахіляйся», – казала маці. І потым яе рука з моцным плясканнем рэзка уваходзіла ў надзьмутае грыбам цеста. Маці вырывала руку, і ён, малы хлопчык, прыпадаў носам да ямкі ў цесці, а адтуль толькі на імгнення шыбала кіслым і рэзкім, аж у вочы калола і ў галаве круцілася неймаверна сытым і добрым духам. І гэта быў самы прыемны пах, дамавіты, як печ, як родная хата, як лепшы за кожны водар на зямлі, не нанюхаўся б і за ўсё жыццё, таму што гэта быў хлеб. З прыемнымі дрыжыкамі гэта адыходзіў боль. Корчык падумаў, што цяпер ён, пэўна, можа і не памерці. Таму што гэта быў хлеб, а ён верыў хлебу. У хлеб можна было верыць. У хлеб трэба было верыць. Ад хлеба жыццё і ад хлеба адужанне. Ад хлеба не можа не быць адужання. Ён нясе чалавека, і чалавек жыве дзеля яго, памагае яму стаць хлебам, а той за гэта дае чалавеку частку самого сябе, бо астатнія адбіраюць вялікія. І ў гэтым хлеб вышэй за чалавека, бо чалавек аддае яму ўсяго сябе. І гэта за хлеб лілася ў півошчах мужыцкая кроў. Ён неяк адразу і да канца зразумеў, што цяпер яму ніколі не есці хлеба, які падыходзіў у роднай дзяжы. Не есці ні ў хаце матчынай, ні ў сваёй хаце. Маці памерла, яе ніколі ўжо не ўбачыць, а ў сваей... «Грынь», – спытаў ён, – «а што у півошчах?» Паківачу стала весялей. Хлопец цікавіўся нечым, а значыць, будзе жыць. «У півошчах зажывошчы», – сказаў ён, – «зажываюць над мужикамі. Праўда, нікога не ўзялі, віца-губернатар абараніў. Таго-сяго адхвасталі за мэндлікі, ды ўсё». «А чаму так? Абышлося?» Кроера сам губернатар Гамалея пазваў у Магілёў. Далі, відаць, прачухана, бо вярнуўся злосны, як сабака. Ягонаму фурману губернатарскі лёкай казаў за тутунцом, што на пана Канстанціна крычалі. Сам крычаў. Маўляў, з самага пачатку трэба было казаць, што згону плаціць не можаце. Маўляў, мужик можа падманваць, а не вы, дваранін. Маўляў, мужик, калі пракрадзецца, дык яму ў вуха, на тое ён і мужик. А дваранін, калі пракрадзецца, дык яму ў Сібір. Злосны прыехаў кроер. Заспяваеце вы цяпер, півошчынцы. Паківач змоўк. «А што пра мяне кажуць?» «Пра цябе? Ха! Тваі справы, брат, дрэнныя. Аднаму табе давядзецца расхлёбваць кашу за ўсіх. Я ж кажу, што вы не руя, а чарада. Ты збег, а можа нават забіты. Ну, няма цябе. А твой адказ. Ды і татары паказалі, што ты вілы кінуў, што з цябе пачалося. Ды і заядлы ты, крычаў, каб не ўцякалі». Так, ён ведаў гэта і сам. Ён кідаў вілы, але ён не хацеў папасці.
Які ж гэта спрытны мужик не пацэліць, калі захоча. Але апраўдвацца няма рацыі. Не павераць, не захочуць паверыць. Таму што яны ніколі не нюхалі дзяжы, а значыць, у іхніх жылах цякла іншая кроў. Дзе крыві не лыжкі, там праўды не крышкі. Маці, калі была маладая, часам ціхутка спявала ўначы на прызбе. Месяц такі поўны выплываў над сялом, а яна спявала. Ой, за лесам, за пралесам, залатая дзяжа. Потым яна ўжо не спявала. І хто б яшчэ сказаў на месяц залатая дзяжа? Тыя не маглі. Яны ніколі не нюхалі дзяжы, а значыць, і праўды у іх няма чаго шукаць. Ваўкі, якія стралялі. А з ваўкамі павоўчы. А значыць, ніколі яму ўжо не давядзецца жыць для сваёй дзяжы. Ты не таго, быццам апраўдваючыся, сказаў Грынь-паківач. Ты не бойся, ніхто не выдасць, вылечым. Пажывеш, ты пойдзеш у скіты, на ветку. Там збеглых многа. Стараверы не выдадуць, бо лічаць, што уладань ад д'ябла. Пераправіць яшчэ далей, аж на Кіржанец. Так жа яно век і цягнуцца людзі. Нашы туды, а іхнія да нас. Корчак маўчаў доўга. Не, сказаў ён урэшце, я не пайду. Тут моя зямля, мой хлеб. Я не павінен пакідаць яго. Глядзі, сказаў Грынь, можаш і тут пакуль не дазналіся. Яны маўчалі. Адзін пасмоктваў распалённую люлечку, другі ляжаў з заплюшчанымі вачыма і думаў. І раптам цемра пад яго апушчанымі веямі успалыхнула гарачым залаціста-чырвоным святлом, і ён здагадаўся. Нехта адчыніў дзверы ў імшаннік. І ён усведаміў гэта, але не ўзняў павек. Усё адно ён не можа пакуль што абараніцца, і калі гэта прыйшлі па яго, ён не будзе глядзець на іх. Хай возьмуць такога. Ён не дасць ім гонару, не расплюшчыць вачэй, у якіх можа быць боль або зацкаванасць. Ён так і памрэ з заплюшчанымі вачыма. А Грынь павярнуўся і ўбачыў у дзвярах Міхала Кагута, а за яго спіною твары Кандрата і Андрэя. Усе глядзелі проста на распрасцёртую постаць. Толькі Міхал глядзеў змрочна, а блізнюкі здзіўлена. Грынь стаў насустрач, ледь не выпхнуў іх і зачыніў за сабой дзверы. Ён злаваў на сябе, варон лавіў старая макітра, а палёгканне млына прыглушыла колы завознікаў. «Ну?» – змрочна спытаў Грынь. «У нашым завозна», – сказаў Міхал. «Дык мы да цябе». «Хадзем». Увесь час, пакуль цягнуўся памол, завознікі і млынар не абмолвіліся ні словам. Моўчкі цяглі мяхі, моўчкі засыпалі, моўчкі пускалі ваду. Грукат, значна больш гучны, чым раней, даляцеў і ўмшаннік, і супакоіў Корчака, значыць, не па яго. А людзі ля млына не глядзелі адзін на аднаго. Ды і што было кагутам да млынара? Млынар як млынар. Значна цікавейшы быў старадаўні млын. Вузкая стужка адзінай дарожкі, якая вела да яго, і якой яны прыехалі, невялічкі ставок з лілеямі і драмучыя лясы, і драмучыя лясныя нетры вакол яго. Як не цікавіцца? Ставок такі цікавы, раўнюткі. Страха млына зялёная ад моху, а латок увесь аксамітна-зялёны. І шкельцы зялёныя, а ствалы баравых дрэў зусім медзяныя, бо сонца схіляецца.
Зусім медяныя быццам тысячы велічэзных змеяў-мядзянак сталі на хвасты. Вось і глядзі сабе, чалавеча. І нічога ты не бачыў, і нічога ты не чуў. Еш борщ з грыбамі, а язык трымай за зубамі. Хто моўча, у таго дума не воўча. А хто маўчыць, той не грашыць. А хто у судзе кажа, на таго пан Бог шворку вяжа. Меня. Вось яно, значыцца, і так, ці ведаеце вы. І толькі калі Міхал ужо адсыпаў паківачу належаныя гарцы, а дзеці адышлі да воза, млынар ціха спытаў у Кагута. Бачыў? Не бачу, змрочна сказаў Міхал. І дзеці не бачылі. Дзікаватыя светла-сінія і бурштынавыя, як у коршака вочы, сустрэліся на хвіліну і зноў разышліся. Але паківачу гэтага было мала. Яму трэба было ведаць, ці правільна зрабіў ён, паківач. А каб у каго другога убачыў, і ухваляваў бы, і не ухваляваў, з мужыцкай хітрасцю сказаў Кагут. Я, брат, ніколі нікому нічога ніякага. Ну, а калі што якое? Ну, а калі што якое, дык што ж тут такое? Яно ўжо... Ну, а калі што якое? Настойваў паківач. Ды яно ж тым часам і ў другіх не бачыў, і ў цябе. Я чалавек рахманы, ды і бацька мой, а іхні дзед, таксама не абы што. І ўсім вядома можна, калі ўжо так і сказаць. Ось яно тым часам і так. Данясеш? На чыстату спытаў паківач. Дзеці не данясуць, яны простая душа. А ты? Міхал паглядзеў проста ў вочы паківачу. Не, сказаў ён, не данясу. Калі завознікі паехалі, млынар трошкі супакоены пайшоў да імшанніка. Перад дзвярыма спыніўся, думаючы аб тым, што трэба будзе ўсё ж перанесці параненага ў будан ля бортнага урочышча. І не таму, што Кагут данясе. Ведаючы дзеда Данілу, гэтага можна было б не апасацца. Проста далей ад граху. А раптам нехта налезе. Розныя бываюць людзі. Прыйдзе, калі цябе няма, і давай шныпарыць. Ты за парог, а ён за пірог. З гэтымі думкамі ён адчыніў дзверы, Марта сядзела над параненым. Непрытомны, ціха сказала яна. Корчак не быў непрытомны. Проста яму трэба было застацца са сваімі думкамі, і ён хацеў адгукацца. Корчак не быў непрытомны. Проста яму трэба было застацца са сваімі думкамі, і ён не хацеў адгукацца. Так, для яго больш не было роднай хаты і роднай дзяжы, таму што яго аднаго гналі, таму што адной ягонай крыві хацелі за падзеі ў півошчах. А хіба яго трэба судзіць? Хіба гэта ён страляў? Не, пачаў страляць кроер. Скончыў той паручнік з рысінымі вачыма. Корчак быў спакойны, ён проста разважаў. Так рэдка даводзілася яму дагэтуль разважаць. Караць павінны іх, а караюць яго. Калі зямны суд такі хлуслівы, такі няправедны, чаму б не судзіць кожнаму, папраўляючы яго? Чаму не губернатару? Чаму не дзядзькаванаму смаркачу Загорскаму? Чаму не мне? Чаму сапраўды? Ён нялоўна усміхнуўся навізне і небяспечнасці гэтых думак. Так ён і зробіць. Суд дык суд. І ўсім, хто страляў у крыжы, не пайсці жывымі,
Ён заступіцца за свайго Хрыста. Усе яны адкажуць перад праўдай, таму што яны не дапамагалі хлебу расці, не дапамагалі зямлі маці раджаць. Яны толькі глумілі яе, і таму праўды ў іх не было, і яны былі ваўкі. А з ваўкамі па-воўчы.